А пачынаем мы з святочных навінаў. Пісьменнік Адам Глобус гучна, хоць даволі нетыпова, адзначыў у сталіцы свой юбілей. Яму споўнілася 60 гадоў. Адам Глобус – пачынальнік эратычнай беларускай прозы. Жараснымі сцэнамі ён шакаваў чытача яшчэ ў савецкія гады. Свой 60-й дзень народзінаў пісьменніка-мастак адсвяткаваў аднадзённай выставай у галерэі «Унескладовая», дзе паказаў самыя распусныя свае творы. Госці разглядаюць пікантныя выявы, а акторка Віка Беран зачытвае нецнатлівыя ўрыўкі з кнігі «Толькі не гавары маёй маме». Ствараць эротыку Адам Глобус пачаў у 80-е гады. Мы зрабілі сексуальную рэвалюцыю ад маё пакалення. Жонка рабіла фотамастацтве, я рабіў літаратуры і выяўленчым мастацтве. Глобусу давялося нават уводзіць ва ўжытак беларускія сексуальныя словы. Першыя эратычныя творы друкаваліся ў самвыдатаўскім часопісе «Літаратура», а ў 90-е выйшаў скандальны дамавік Камерон. Прыйшла да мяне знаёмая і пачала расказваць такую сексуальную эратычную гісторыю пра дамавіка, які прыйшоў яе згвалціў. І мне падалося, што з этой гісторыі можна пачаць нейкі новы цыкл апавяданняў. Эратычная проза толькі адна з хваляў папулярнасці Адама Глобуса. Ён рабіўся вядомым як рок-паэт, як выдавец таннага чытва, як збіральнік гарадскога фальклору, шмат хто памятае ягоныя страшныя казкі. Як з'едлівы назіральнік, кніга «Сучаснікі», дзе ён апісаў творчы асяродак, выклікала крыўды. Глобус – заснавальнік суб'ектыўнай літаратурнай прэміі «Залатая літара» і аўтар шчырых ды сентыментальных кніг пра сваю сям'ю. Усе іпастасі пісьменніка цяжка пералічыць. Ён таксама прыхільнік усходняй паэзіі, якой захапіў літаратараў яшчэ ў савецкай Беларусі. У іх была такая цікавая тусовка, і Адам тады захапляўся японскай паэзіяй, ён прапанаваў пісаць хоку па-беларуску, і яны ўсе гэтым займаліся. Пісьменнік працягвае здзіўляць у найбліжэйшых планах адкрыццё літаратурнай школы, дзе Адам Глобус будзе вучыць падлеткаў творчым сакрэтам. Александра Дорская, Белсат. А мы ад эротыкі перайдзем да гісторыі, але застанемся ў тэме святочнай. Пісьменнік і гісторык Уладзімір Арлоў тым часам наведаў Віцебск. І таксама з нагоды юбілею. Пісьменнік родам з Полацку, свой рэгіён, і цэніць, балуе увагай бадай больш за ўсе іншыя рэгіёны краіны, што, зрэшты, і не дзіўна. Месяц тому письменнику исполнилось 65 год. По словах самого Орлова, за круглую дату літаральна ўшчапіліся выдаўцы. Таму сёлета побачили свет некалькі новых кніг аўтара, якія былі прадстаўлены публіцы Віцебску. Книга балладов «Поручик Петрович и прапорщик Здань», книга с Тырмановыми оповестями «Танцы над городом». Так само в выдавецтве Логвіна вышло маё пяцікніжжа. Яшчэ да прыезду гостя стало зразумела, што адна сустрэча ў абласной бібліятэцы не зможа змясціць усіх ахвотных. Таму яе вырашылі паўтарыць падчас заняткаў курсу «Мова на нова» у арт-пабе «Торвальд». Прогнозы арганізатараў апраўдаліся, або да спаткання сабралі поўныя залы. Найбольш увагі Владзімір Арлоў надзяліў сваёй найноўшай кнізе «Поручик Петрович і прапорщик Здань», якая складаецца з 9 гістарычных баладаў. Чытанне ўрыўкаў плаўна пераходзіла ў гістарычнай дыскусіі, падчас якіх пісьменнік дзяліўся з гасцямі цікавымі фактамі з мінулага краіны. Асабліва ўразіла слухачоў гісторыя пра вызначальны лёс Віцебску ў часы наполеонаўскіх войнаў, бо менавіта ў гэтым горадзе Банапарт вырашыў ісці на Маскву. Конечно, это у першую чаргу не толькі гісторыка, яшчэ вялікіх і грунтоўных ведаў чалавек. І гэта земляк, і от творчасць якога это, напэўна, дасягненне для сучасніка. І я гэтым, конечно, бязмерна ганаруся. Сёння была такая мажлівасць з гэтым сустрэцца, гэта адчуць і гэта вось панесці з сабой. І безумоўна, гэта прыемна. Калі на сустрэчы з пісьменнікам ты можаш не толькі пазнаёміцца з ягонай творчасцю, але і даведацца пра нешта цікавае і новае з гісторыі сваёй краіны. Віктор Старавойтаў, Белсат. І яшчэ на хвіліначку застанемся ў тэмах літаратурных. Партал Тузін-ФМ вырашыў працягнуць праект памяці рэпрэсаваных беларускіх творцаў. У планах кніжнае выданне з музычным дадаткам, лекцыі з выступамі музыкаў у Менску ды прэзентацыі ў рэгіёнах. Будзе кніга абавязкова, і хочацца зрабіць ее на такім якасным узроўні, в тым плане, каб ее просто было прыемна нават трымаць у руках, а не толькі чытаць і праглядаць. Будуць таксама новыя лекцыі, таму што паэтаў, пісьменнікаў, драматургаў
куды больш, чым 12. Мы далучым яшчэ некалькі, пакуль што 6 асобаў, пра якіх таксама трэба расказаць важныя словы, таксама прагучаць песні на іх вершы, таксама тэксты пра іх будуць уключаны ў кніжку. І будуць прэзентацыі нашага праекту разам з адкрытымі лекцыямі ў рэгіёнах. Арганізатары, якія нават Нерастраляныя працяг праекту, які пакліканы вярнуць імёны і творы рэпрэсаваных дзеячаў беларускай культуры ў сучасны дыскурс. Над выданнем працуюць даследчыкі літаратуры і культуры, а адкрытыя лекцыі пра герояў гэтага праекту прайшлі ўжо ў 17-м годзе ў Менску і будуць працягвацца сёлета. Вынік, на які лічаць арганізатары і на які абвешчаны збор сродкаў, гэта выданне кнігі «Нерастраляныя», дзе на больш чым 300 старонках будуць прадстаўленыя творы літаратараў 30-х, тэксты пра іх, архіўныя фотаздымкі, будзе далучаны і кампакт з песнямі. У трэцяй жа частцы праекту мае паўстаць п'еса паводле аднаго з твораў загінулых аўтараў. Ужо заўтра ў сталічнай кнігарні Логвінаў адкрытая лекцыя Віктара Жыбуля пра Сергея Астрейку, паэта, які пражыў усяго 25 гадоў, ды быў расстраляны ў 1937. Тым часам да навінаў візуальных. Выстава памяці мастака, вернага ўсё жыццё адному жанру і адной нашай краіне, адчынілася ў Гомлі. Мастакі і творцы сабраліся аддаць даніну памяці Уладзіміру Кароткаму, распавядае Ганна Вашченка. Сярод мастакоў заўважаюць, што акварэль цяпер не вельмі папулярны жанр. Мастакі імкнуцца да графікі, новых складаных і сінтэтычных формаў. Тым часам гомельскі мастак Уладзімір Кароткі прысвяціў гэтаму ціхаму і лірычнаму жанру фактычна ўсё жыццё і даказаў, што ў ім можна дасканала перадаваць эмоцыі і думкі. Мастак меў дзве музы – акварэль і любоў да радзімы. Пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС Уладзімір Кароткі нават выправіўся ў адзіночны пленэр па забруджаных мясцінах и привез оттуль цикл творов, присвященных трагедии. Он занимался лирическим пейзажем вот белорусским, нашим, родным. Работы, как и наша природа, часто сдержанные, не всегда несут очень какой-то там заряд большой радости и веселья. А как у любого человека, они, в общем-то, разные по настроению. У Гомельскім палацы Румянцевых і Бацкевічаў адкрылася выстава памяці Уладзіміра Кароткага «Родныя прасторы» у акварэльных матывах. Блізкія і сябры мастака прыгадвалі яго як вельмі працавітага чалавека. Колькасць ягоных працаў складае больш за 1000 карцінаў, якія захоўваюцца ў фондах беларускіх музеяў ці ў прыватных калекцыях. Для Кароткага ягоныя творы былі не проста працой ці ремеством. К своим картинам он всегда относился как к детям, к своим. Ну и хотел он, чтобы эти картины увидели, как говорится, зрители, как говорится, все. И поэтому просил нас, чтобы мы, конечно, старались дарить эти картины именно в музее. Гэтую апошнюю волю мастака сям'я выканала. Сын Уладзіміра Кароткага перадаў ягоную карціну «Ліхтары» у фонд палацава-паркавага ансамблю, у якім, дарэчы, мастака памятаюць як сябра музею. Владимир Петрович, он действительно его называли сябром, другом музея, потому что он часто приходил к нам, и не только на выставки своих коллег, он приходил просто так, и он дарил свои работы. У нас подаренное при жизни Владимира Петровича, он сам передал в дар музею более 40 своих работ. Это большая коллекция художественная, которая хранится у нас в фондах музея. У сваіх пейзажах Уладзімір Кароткі даводзіць, што звычайныя для гомельцаў мясціны насамрэч вартыя ўвагі і што прыгажосць заўжды побач. Галоўнае толькі спыніцца і разгледзець яе. Ганна Вашченка, Белсад. І напрыканцы навіны з гарадзеншчыны, якія, я думаю, парадуюць і Валеру. Дакументальны фільм «Паралелі. Такое рознае падабенства» прадставіў учора гарадзенцам творчы тандем Віктара Корзуна і Касі Камоцкай. Фільм пра Беларусь сярэдзіны мінулага стагоддзя і пра наш час. Як змянялася ўлада і людзі за гэтыя больш чым 50 гадоў. На фоне унікальных кадраў хронікі кароткія гісторыі жанчын-палітвязняў, сябры Саюзу беларускіх патрыётаў Марыі Бялевіч ды валанцёркі штаба кандыдатаў прэзідэнта Беларусі ў 2010 годзе Аляксандры.
Это будет одна история, просто распаведзеная двумя людьми с нюансами некими, в розных часе, с разными реалиями, а это будет одна история. Ну и вот так оно и повстало. Мы вырашили, чему не, коли фильм так сам просился, вот так і зрабілі. Мне правда цікаві чалавечыя лёсы, і я лічу, што мы мусім вот то, што датычыцца там старэйшай жанчыны, якая была фільмам, мусім хаця б проста ведаць сваіх герояў і зрабіць все магчымае і ведаць то, што не мы першыя, што ў нас ёсць ты, хто быў да нас, і той, хто значна больш, чым мы пастрадалі за гэта. Фільм даўжынёй у 27 хвілін служыць свайго роду парталам часовым і інтэлектуальным, дазваляючы на ўласныя вочы пабачыць і адчуць жахлівае падабенства лёсаў кабет. Абедзве былі актывісткамі, абедзве ішлі супраць сістэмы, абедзве былі аднога ўзросту і былі рэпрэсаваныя, нягледзячы на 50 год гісторыі паміж гераінямі. Пасля паказу гледачы і творцы крыху пагаварылі пра тое, якія высновы варта рабіць з нашай мінуўшчыны, чаго засцерагацца і пра што памятаць неадзоўна. А Кася Камоцкая прадставіла невялікі канцэрт. Горад не стала апошнім горадам своеасаблівага марафону творцаў, а выснова, якую робіць рэжысёр Віктор Корзун, адна. Людзі пачынаюць думаць і разважаць, у якой форме трэба асудзіць камунізм і зло таталітарызму. Важна памятаць дзеля таго, каб гэтае зло не паўтарылася.